Маёнтак Падарожск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікакняства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну что, поехали, а по дороге слухаем свое. Шановному панству, дзень добры! Для тых, хто не бачыў наша мінулае падарожжа, я нагадаю, што мы працягваем нашу вандроўку па цудоўнай вёсцы Душкава, якая вось раскінулася ў атачэнні маляўнічага наваколля. Валожынскі раён, Мінская вобласць, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Працягваючы нашу папярэднюю размову, шановнае панство, я нагадаю, што уладар Душкава Караль Мараўскі памёр восенню 1841 года, а ягоная жонка, каханая пані Тэрэза, засталася жыць тут у Душкава адна. Ну, дзяцей пан Бог ім не даў, яна жыла тут адна. Ну і вырашыла вось Душкава гэты маёнтак перапісаць на свайго адзінага роднага брата Антона Рэмпеля, які, дарэчы, вось з яе мужам, з брыгадным генералам Каралем Мараўскім удзельнічаў у 1812 годзе у напалеонаўскім вызваленчым паходзе. Дык вось калі Антон Іванович Рэмпель дажыў ужо да таго ўзросту, што трэба ўсе свае зямныя нажыткі перадаваць дзецям, а самому збірацца ў шлях вечнасці далёкі, то ён вось гэты маёнтак Душкава перадаў сваім двум сынам, гэта Станіславу і Леану. Старэйшы сын Станіслаў, ён служыў у царскай арміі, у чыне унтэр-афіцэра, значыцца, уланскага палка. І ў 1850 годзе, у чыне паручніка, ён выйшаў у адстаўку, Станіслаў Рэмпель, і на сталае жыццё пераехаў вось сюды, у гэтую вёсачку Душкава. І вось калі ў нас на Беларусі, шановнае панства, пачалася падрыхтоўка да народнага паўстання, каб скінуць гэтыя ланцугі, накінутыя на нашу бацькаўшчыну расійскімі царамі, то вось два браты Станіслаў і Леан Рэмпелі, а вось унукі паўстанца тады ўжо Касцюшкі і сыны удзельніка напалеонаўскага пахода, канешне ж, далучыліся да падрыхтоўкі паўстання. І вось я не ведаю, наколькі гэта праўда, але ёсць такая чутка, што гэтыя браты Рэмпелі, яны вось з музея Караля Мараўска тут у Душкава, які той сабраў, некаторыя каштоўныя рэчы прадавалі, каб за грошы вырачаныя набываць зброю для паўстанцаў. І вось калі ў 1863 годзе у нас у Беларусі пачалося нацыянальна-вызваленчае паўстанне, то сюды ў вёску Душкава да свайго сябра прыбыў паўстанец Мікалай Жаброўскі. Тут быў Станіслаў Рэмпель, яны тут асядлалі коней, узялі зброю і паскакалі, каб далучыцца да атрада паўстанцаў пад камандаваннем Паўла Дыбоўскага, вядомага больш хоць пад мянушкай Зарэмба.
Ну, як вы ведаеце, паўстанне пацярпела паразу, Леан Рэмпель аказаўся за кратамі, пасля за кратамі апынуўся і Станіслаў Рэмпель. І вось сюды, у гэтую вёску Душкава, прыбылі жандары, маёнтак апісалі, і ён быў секвестраваны. І вось, кажуць, тады маёнтак гэты быў разрабаваны, шмат чаго пазнікала з музея Мараўскага, і тады ж, кажуць, быў, кудысьці знік вось гэты знакаміты Радзівілаўскі архіў. Але вось на братоў Рэмпеляў, на Леана і Станіслава жандары даказаць нічога не змаглі і былі вымушаны іх выпусціць, але пад тайны паліцэйскі нагляд. За імі сачылі. Секвестр знялі з Душкава, але браты Рэмпелі жыць тут не сталі, а хутка Душкава прадалі. А набыў маёнтак Душкава у іх Эдмунд Булгак. Эдмунд Булгак, шановнае панства, ён быў родам з-пад Бабруйска і паходзіў з нашай беларуска-ліцвінскай шляхты. Скончыў ён Тартускі універсітэт, трымаў ступень доктара медыцыны і займаўся медыцынскай практыкай у горадзе Менску. Значыцца, там ён і жыў, а сюды вось у Душкаў гэты маёнтак, які ён набыў сабе, ён прыязджаў толькі адпачыць. Ну, вось узімку там на лыжах, у санках павазіцца трошкі, летам грибы, ягоды позбирать, ну и просто отпочить. Эдмунд Булгак, ён пабраўся шлюбам з Юзяй Шпілеўскай са Случчыны, ну і пачаў уже больш ездзіць на Случчыну, у яе маёнтак, да цешчы ў госці. А тут кіраваў эканом, і для эканома тут у Душках быў збудаваны дом. І вось, видите, што дом эканома захаваўся і па сённяшні дзень. Вось ён, прыняў больш такі сучасны выгляд, але ў ім і па сённяшні дзень жывуць людзі. У эканома справа тут калісьці хапала, а булгакі трымалі добрую гаспадарку. Тут было шмат розных гаспадарчых пабудоў. Вось гэта рэшткі адной з гаспадарчых будынін. Што гэта было, не ведалі, відаць па ўсім, што будыніна была добрая калісьці. Але бальшавікі пастараліся зрабіць усё, каб ад гэтай будыніны нічога не засталося. Але вось тое, што засталося, мясцовыя жыхары яшчэ выкарыстоўваюць у сваіх гаспадарчых мэтах. А вось такая пабудова, вельмі карысная ў гаспадарцы кладоўня панская захавалася. І вось дзякуючы мясцовым жыхарам і выкарыстоўваецца па назначэнню імі. Вось кажуць, бывае, што хочаш быць шчаслівым, дык не будь лянівым, а не будзеш лянівым, будзеш што ў лядоўню пакласці, а будзе ў лядоўні што-небудзь ляжаць, дык не станеш тады бальшавіком. І не будзеш казаць, што каб жыць у шчасці трэба красці і красці. А то вось, будуючы гэта калгаснае шчасце, раскралі ўжо все, що было. Калі восенню 1917 года бальшавікі здзейснілі дзяржаўны пераварот і захапілі ўладу, то хутка бальшавікі з'явіліся і тут. І аб'явілі, што, маўляў, усё народнае. І мясцовы пралетарыят з навакольных вёсак, адусюль, вырашыў, што першая народная ўласнасць іхняя – гэта панскі бровар. І кінуліся ўсе сюды да бровара. Ды кажуць, што з бровара спірт проста раўчакамі цёк. І так яны кажуць, з гэтых раўчакоў гэты спірт пілі, лягалі там, спалі, а пасля зноў у бой. За польскім часам паны булгакі ўсё адрамантавалі ў маёнтку, адрамантавалі бровар, і ўсё дзейнічала. Але там улада зноў змянілася, і пры будаўніцтве камунізма атрымаўся вось такі вынік.
пасля Эдмунда Булгака вось гэты маёнтак Душкава перайшоў да ягонага сына Юрія Булгака, які быў у шлюбе з Анеляй Карказовіч. І вось Юрій Булгак, ён цудоўна размаўляў па-беларуску і падтрымліваў сувязь з беларускім нацыянальным рухам. І вось з радасцю ўспрыняў 25 сакавіка 1918 года, калі была абвешчана Беларуская народная рэспубліка. Ну, але вось у 1921 годзе бальшавікі і палякі паміж сабою Беларусь падзялілі, нават не пытаючыся у беларусаў пра гэта. І, як казаў Янка Купала, наш край бязбожна жыўцом парэзалі на часці, а брат проць брата стаў варожы і памагае край раскрасці. Пасля рыжскай дамовы вось маёнткі пана Булгака, што былі пад Слуцкам, апынуліся на тэрыторыі саветаў і, канешне, яму не дасталіся. Ядзінае, што ў яго засталося, гэта Душкава, якое апынулася на тэрыторыі Польшчы. Ну і вось тут у Душкава пан Юрый жыў з пані Анеляй, з жонкаю. Яна, кажуць, які муж, вось Юрый, цудоўна валодала беларускай мовай, ездзіла чацвёркай коней, і калі пад'язджала, кажуць, да палаца свайго тут, то да яе беглі мясцовыя дзеткі. Яна і заўсёды частавала ласункамі. Душкава апынулася тады якраз на самай мяжы. Мяжа праходзіла вось адразу за капліцай, за магілай караля Мараўска. І тут вось за капліцай на ўзгорку была збудаваная казарма, жылі памежнікі, стаялі вышкі. Ну і памежнікі тут глядзелі яшчэ і за вёскай, вядома, за чысцінёю. Усё-такі памежная вёска. Брукаваны шлях быў тут, платы, хаты ўсе пафарбаваныя. Ну, кажу, тады было тут недзе 57 двароў і пражывала недзе каля 300 жыхароў. У панскім двары тут пражывала недзе чалавек 80, кажуць. Ну і ад Юрыя Булгака гэты маёнтак перайшоў да ягонага сына, якога назвалі ў гонар дзеда, Эдмунда. І вось малады Эдмунд Булгак, ён вучыўся ў Варшаве, скончыў Варшаўскі сельскагаспадарчы універсітэт. Вось, ну і прыехаў сюды, вось, да хаты, на бацькаўшчыну, каб тут жыць, працаваць. У 1938 годзе Эдмунд Булгак пабраўся шлюбам з Марыляй Лазоўскай. Тут яны жылі, вось, гулялі па парку, вялі гаспадарку, адпачывалі вось у альтанцы гэтай. Дарэчы, гэтая альтанка яшчэ пасля вайны была цэленькая. Быў дах, на даху стаяў флюгер, былі вокны, дзверы. Ну, мясцовыя жыхары, якія тут побач жывуць з альтанкай, яны хацелі бульбу засыпаць туды, але ім не дазволілі. Сказалі, што гэта гісторыка-культурная каштоўнасць, і перадалі яе мясцоваму калгасу. І мясцовы калгас у гэту альтанку засыпаў ядахімікаты. І ўсё гэта раз'елі, гэта ядахімікаты. Всё абвалілася. І тут уже захоўваць нічога нельга. І вось давёў калгас да такога стану гісторыка-культурную каштоўнасць. Вось жылі людзі, працавалі, планы на будучыню будавалі, ну, але не ўсё бывае так, як хочацца. І вось 1 верасня 1939 года фашысцкая Германія напала на Польшчу і пачалася Другая сусветная вайна. А праз 2 тыдні, 17 верасня 1939 года, на дапамогу сваім сябрам фашысцкай Германіі прыйшоў сталінскі Савецкі Саюз і напаў на Польшчу з усходняга боку. І вось душкаўскі гарнізон, які тут стаяў у вёсцы, даў Чырвонай арміі бой. Колькі той бой ішоў, невядома, але мясцовыя кажуць, што ў жывых не засталося ані одна памежніка. Загінулі ўсе.
Ну і вось вайна, другая сусветная, прыйшла на беларускія землі не летом 41-е, кажуць, а менавіта восенню 1939 года. Вось тут калісьці на гэтым самым месцы стаяў панскі палац. Ну і вось ёсць такая чутка, што падчас другой сусветнай вайны ў 1943 годзе тут у снежні месяцы базіраваўся атрад арміі краёвай, і што ў палацы тут панскім у арміі краёвай ледзьне штаб быў. Ну і на іх напалі тут савецкія партызаны, завязаўся бой, і падчас бою гэты палац згарэў панскі. Ну, але мясцовыя жыхары кажуць, што ніякіх акаўцаў тут не было, а што ноччу прыйшлі савецкія партызаны, падпалілі палац, і палац згарэў. Ну, а ўжо пасля вайны тое, што засталося ад палаца, расцягнулі. Вось такая вялікая гісторыя такой, здавалася б, невялікай вёскі. А колькі ў нас у Беларусі, шаноўнае панства, такіх вось цікавых мясцін яшчэ. Так што да сустрэчы ў новым цікавым месцы зямлі беларускай. Да пабачэння!